Вітаю, шановнае гаспадарства, з вами Ярослав Стешик. У гэтыя няпростыя дні Белсат робіць усё, каб падаць вам найважнейшую інфармацыю па-беларуску і без цэнзуры, узважана ды аб'ектыўна. Пачынаем. Беларусі коронавірус не пагражае, бо Александр Лукашенко пагрозы не бачыць. Это безобразие. Калі в Беларусі будзе павялічвацца колькасць хворых, Лукашенко спадзяецца, што гэта удасца нейкім чынам схаваць ад грамадства. У суседзяў карантин, у Менску чэмпіянат Беларусі па футболе. Але беларускі рубель ужо хварэе, бо прывязаны да драўлянага расейскага. Рост беспрацоўя, скарачэнне бюджэтных выдаткаў і у тым ліку дэвальвацыя. Инфляция на минимальном уровне. А ў абменніках знікае валюта. Бадзяжныя быкі – гэта не жарт. Они начали бегать, драться, злостно рычать. Юля испугалась, заплакала, я начала ее успокаивать. Александр Лукашенко падчас адмысловай эпідэміялагічнай нарады назваў глобальную пандэмію коронавіруса псіхозам. Маўляў, перажывалі і не такое. Галоўнае пашыць больш рэспіратараў і як найхутчэй за тыдзень. Беларусь на сёння адзіная дзяржава ўсходняй Еўропы, якая не ўводзіць каранціну. Анастасія Русецкая. Вакол коронавируса психоз, а цивилизованный свет з'ехал с глузду, заявил Александр Лукашенко на нараде об эпидемиологичной ситуации. Почему я себя так веду? Потому что я абсолютно убежден, что мы можем пострадать больше от паники, нежели от самого вируса. Адзінае, што варта зрабіць, на думку кіраўніка Беларусі, наладзіць у краіне вытворчасць рэспіратараў. Лукашенко, на што ён спадзяецца? Мне толькі застаецца меркаваць, што калі в Беларусі будзе павялічвацца колькасць хворых, Лукашенко спадзяецца, што гэта удасца нейкім чынам схаваць ад грамадства. Паколькі любая, ну, скажем, калі будзе в геаметрычнай прагрэсіі, любая такая правда, і калі раптам з'явіцца ўжо смяротныя выпадкі, яна проста паставіць пад сумненне вось якраз гэтую стратэгію Лукашэнкі. Калі ж Беларусь закране не моцна, дадае журналіст, Лукашенко адчуе сябе пераможцам. Тым часам беларускія турысты праз закрыццё межаў з-за каронавіруса не могуць трапіць на радзіму. Амбасада нашай краіны ў Індыі заклікае беларусаў паведамляць пра сябе на старонцы дыпмісіі ў Фейсбуку. Як паведамляе Міністэрства спорту і турызму, агулам дапамога неабходна 8 тысячам нашых грамадзянаў. Паводле тураператараў у Егіпце застаюцца прыблізна 6 тысячаў арганізаваных турыстаў. Каля 2 тысячаў турыстаў сёння за мяжой у іншых краінах. Некаторым беларускім падарожнікам пашчасціла і адпачыць без скарачэння тэрміну і вярнуцца. Чартарны рэйс з Шарм-эш-Шейху прызямліўся ў Менску. Турысты прызнаюцца, на курорце давялося перасяліцца, бо зачынялі гатэлі і на дзень застацца без інтэрнэту. Мы в 4-звездочном были, а потом всех собирают 5-звездочным, чтобы не содержались. Там много людей уезжает. Из-за того, что египетские власти закрыли авиаперелеты. Никаких проблем, все отлично. Там такая обстановка в самом отеле. Никакой паники, люди отдыхают, все прекрасно. Больше здесь паники, с Белоруссией звонили. Тым часам студэнткі лінгвістычнага універсітэту зладзілі адмысловую акцыю за карантин. Актывісткі заклікаюць далучыцца да страйку і ад заўтра не ісці на заняткі. Ці гатовыя студэнты падтрымаць инициативу? Не вижу в этом смысла, потому что всех людей, которых сразу находят, их отправляют сразу в боксы и в больницы, как-то их изолируют. Поэтому я думаю, пока что смысла беспокоиться нет. Коронавирус, он же, я не знаю, насколько я знаю, он распространяется именно на людей. То есть от него страдают в основном, там умирают, я не знаю, люди, которые пожилого возраста, а не студенты и так далее. То есть я считаю, что студенты должны продолжать свою учебу. У нас правительство все-таки решает, поэтому как решат, так и будет. Скажут ходить, будем ходить. Не скажут ходить, будем не ходить. Наша краіна апошняя ў рэгіёне без каранціну. Беларусь адмовілася пераводзіць універсітэты на дыстанцыйнае навучанне ды пераносіць школьныя вакацыі. Адзінае, што зробяць на загад Лукашэнкі, перанясуць пачатак заняткаў у ВНУ, каб разгрузіць грамадскі транспарт. Праўда, толькі ў Менску. Сёння в Беларусі пачынаецца футбольный чемпионат краіны, і гэта адзіная краіна, дзе футбольны чэмпіянат не адменены. Больш за тое, няма ніякай забароны на прыход гледачоў на трыбуны. Трыбуны будуць запоўненыя, дадае журналіст. А як быць з парадай Лукашэнкі сядзець дома ў самаізаляцыі? Анастасія Русецкая, Белсат.
У абменніках няма наяўных долараў, бо яны не прыляцелі са Злучаных Штатаў. Так Нацбанк патлумачыў дэфіцыт валюты ў дзень, калі курс долара вырас до 2 рублёў і 70 копеек. А каб рубель не падаў, Нацбанк гатовы выкідаць на рынок назапашанае. Стаўкі дэпазітаў адпусцілі ў свабоднае плаванне, а стаўкі за крэдыты застаюцца нязменныя. Як айчынная эканоміка супрацьстаіць каронавірусу, распавядзе Юлія Цельпук. На 4% подскочыў долар і на 3 еўра. Што вінаватыя наступствы каронавірусу ўжо факт. Але людзі не шукаюць вінаватых. Мэта захаваць зберажэнні. Вот покупается валюта, но уже поздно. Я думаю, кому надо, она куплена уже давно. Я уже давно все перевел в доллары, поэтому как бы, зная экономическую ситуацию, нормально себя чувствую. Может быть, ситуация раздувается излишне. Ну, с экономикой, конечно, это подрывает. У няпэўны для кожнай дзяржавы час важна падтрымаць нацыянальную валюту. На працягу некалькіх гадоў стаўкі па дэпазітах у беларускіх рублях стабільна раслі. Цяпер Нацбанк адпусціў іх у свабоднае плаванне. Дзяржава намагаецца стрымаць паніку, наступствы якой ажыятажны попыт на валюту і харчы. Вместе с вами пережил многие уже психозы, и мы знаем, к чему это приводило. У банках паніка адмяняецца. Банк ВТБ зняў уведзены раніцаю ліміт 100 еўра на сотні на валютна-абменныя аперацыі па картах. Са старонкі знікла нават такая згадка. Курс беларускага рубля перастане падаць пасля расійскага, а той, калі кошты на нафту дасягнуць дна, кажа эканамічны аглядальнік Станіслав Івашкевіч. Калі нізкія кошты на нафту працягнуцца, то гэта пагражае вельмі цяжкімі наступствамі для беларускай, для расійскай эканомікі. І тады могуць быць непрадказальныя эканамічныя наступствы ў прыватнасці, такія як рост беспрацоўя, скарачэнне бюджэтных выдаткаў і у тым ліку дэвальвацыя. Пры пагрозе песімістычнага шаблону першым прадуктам, які змяталі ў крамах, заўжды была грэчка. З паліцаў у шэрагу расійскіх гарадоў стратэгічная крупа ўжо знікла. У айчынных крамах высокага попыту на харчы не бачым. Запасліся толькі тыя, хто пайшоў на каранцін з уласнай волі. Сусветны рынак у гэтыя дні б'е трывогу, ды падлічвае страты кампаніяў праз падзенне фондавага рынку форексу, курсу акцыяў і коштаў на нафту. Беларуская ўлада падбадзёрваецца дасягненнямі году минулага. Инфляция на минимальном уровне. Получено оптимальное внешнеторговое сальдо с очередным рекордом по экспорту услуг. Обеспечена устойчивость на валютном, кредитно-депозитном и финансовом рынках. У год падзення сусветнай эканомікі экспорт тавараў на наш асноўны рынок можа істотна знізіцца, кажа эканамічны аглядальнік. У якасці вакцыны супраць каронавірусу для эканомікі прапануе адно – правесці рэформы, якія павялічылі канкурэнтаздольнасць эканомікі, у прыватнасці змяніць ролю дзяржавы ў эканоміцы. Такую рэкамендацыю агучвалі сярод шэрагу Міжнародны валютны фонд і Сусветны банк. Але можа, каронавірус апынецца больш уплывовым. Юлія Цельпук, Белсат. Тым часам у свеце лабараторна пацвердзіліся больш за 227 тысячаў інфікаваных ковідам-19. Паводле афіцыйных звестак, якія падаюць дзяржавы ў Сусветную арганізацыю здароўя, загінулі больш як 9300 чалавек. Хвароба пранікла ледзь не ў кожную краіну свету. Найбольш хворых на каронавірусную інфекцыю ў Кітаі, потым паводле афіцыйнай статыстыкі ідуць Італія, Іран, Іспанія, Нямецчына і Злучаныя Штаты. Ва ўсіх рэгіёнах Расіі сёння ўвялі рэжым павышанай гатоўнасці. Навучальныя установы перавялі на дыстанцыйнае навучанне. Па ўсім свеце паступова адмяняюць канцэрты, форумы і спартовыя імпрэзы. Летнюю алімпіяду ў Токіа спартовыя чыноўнікі пакуль адмяняць адмаўляюцца. Але нават цырымонія перадачы алімпійскага агню японцам прайшла на панафінейскім стадыёне ў Афінах без гледачоў, без ганаровых гасцей і журналістаў. Адмянілі і тэатральны выступ. Няма абвешчанай эпідэміі, няма і форс-мажораў. З такой праблемай цяпер сутыкаецца дробны і сярэдні бізнес у Беларусі. Прадпрымальнікі губляюць адзіную крыніцу прыбытку, бо закрытыя межы і няма пакупнікоў. А дзяржава не спяшаецца ратаваць грамадзянаў. Ксенія Тарасевіч. Коронавірус шкодзіць не толькі здароўю людзей. У сувязі з пандэміяй цярпяць эканомікі не толькі цэлых краінаў, але і бізнес дробных прадпрымальнікаў. І Беларусь тут не выключэнне.
Нулявыя прыбыткі і нявызначанасць. Так апісвае сітуацыю на гомельскім рэчавым рынку мясцовы прадпрымальнік Алексей. Закрыццё межаў, у першую чаргу з Расіяй, моцна адбілася на мясцовых прадпрымальніках. Прибыли за зиму нулевые, а впереди открытие сезона. И открытие сезона проходит при закрытых границах, то есть это полный атас. З вялікімі праблемамі сутыкнуўся і гатэльны бізнес. Турыстаў у Беларусі цяпер няма, таму уладальнікам хостелаў прыходзіцца думаць, як выжываць. Было бы неплохо, чтобы нам дали какие-то арендные каникулы. Ну, то есть это было бы идеально. Я имею в виду с точки зрения налогов, чтобы ввели какую-то карантинную историю, чтобы в договорах начали работать форс-мажорные условия, потому что на сегодняшний день у нас как бы все хорошо. Каб абараніць дробных бізнесоўцаў у цяжкай сітуацыі, аб'яднанне прадпрымальнікаў «Перспектива» выступила с прапановамі да дзяржавы. Нужна материальная поддержка предпринимателям для того, чтобы сохранить их. Да? Мы предлагаем, допустим, сделать предпринимательский портфель в банке каждому ИП $1000 безвозмездно и $3000 беспроцентно кредит на 5 лет. Почему эта сумма возникла? Потому что создать одно рабочее место в нашей стране стоит порядка $4-4,5 тысяч. Але не ва ўсіх сферах гандлю такая ситуация. На этой неделе нам уже начали писать, работаем ли мы в карантин, а что взять для себя в карантин и так далее. То есть, по продажам у нас удара нет, мы этому очень рады. Вот. Но и какого-то слишком большого всплеска тоже не наблюдаем. Все достаточно стабильно, люди не боятся, но в том числе есть запрос на то, чтобы запастись на будущее. У спробах дагрукацца да дзяржаўных органаў прадпрымальнікі стварылі петыцыю, у якой заклікаюць увесці падатковыя канікулы для малога і сярэдняга бізнесу. За пару гадзінаў яна сабрала больш за 500 подпісаў. Накіраваць зварот плануюць у Міністэрства падаткаў і збораў, а таксама ў Міністэрства фінансаў Беларусі. Ксенія Тарасевич, Белсат. Роўна 14 гадоў таму у Беларусі прайшлі знакавыя выбары прэзідэнта. Цэнтр выбаркам Лідзіі Ярмошынай абвесціў перамогу Александра Лукашэнкі. На знак пратэсту супраць выбарчых фальсіфікацыяў на Кастрычніцкую плошчу сталіцы выйшлі тысячы грамадзянаў і паставілі намётавы лагер, які трымаўся цягам 5 дзён. Потым быў жорсткі разгон пратэстаў і хваля рэпрэсіяў. Як падзеі 2006 года паўплывалі на сённяшні дзень, распавядзе Галіна Абакунчык. Намётавае мястэчка на Кастрычніцкай плошчы Мінску паўстала тут 14 гадоў таму на знак пратэсту супраць афіцыйных вынікаў прэзідэнцкіх выбараў. Пратэст улады падавілі, але плошчу з таго часу многія называюць імем Кастуся Каліновскага. Маці і сын Тацяна і Александр Кувшынавы – колішнія ўдзельнікі паслявыбарчых акцыяў пратэсту 2006 года. Перад выбарамі 19 сакавіка Александр адмыслова ўзяў тыдзень адпачынку, а ў выніку адбыў пад арыштам 10 дзён. Чаго там табе асабіста не хапае, я памятаю, звяртаецца да мяне нейкі там з міліцэтаў. Я кажу, ведаеце, мне да асабіста ўсё хапае, да, і я быў упэўнены, што ў той момант мой заробак быў значна вышэйшы, чым у яго. Але я ведаю, што адбываецца ў краіне, і мяне не пытанне ўласнага заробку, да, а пытанне там свабоды і дэмакратыі. Тацяна Кувшынава прыйшла на Кастрычніцкую плошчу падтрымаць Александра, а ў выніку прабыла ў намётавым мястэчку ад першага да апошняга дня і атрымала на 5 сотняў зняволення больш за сына. То, что так не должно быть, это поняли те 18-летние, которые там со мной были, которые случайно попались. Это поняли их родители. Намётавае мястэчка паўстала 20 сакавіка на наступны дзень пасля галасавання. Пратэстоўцы не верылі ў праўдзівасць абвешчаных цэнтрам выбаркамам лічбаў. Больш за 82% галасоў атрымаў Александр Лукашенко і патрабавалі ягонай адстаўкі. У ноч на 24 сакавіка намётавае мястэчка было разгромленае. Больш за 500 удзельнікаў затрыманыя, а Кастрычніцкую плошчу сталі называць плошчай Кастуся Каліновскага. Мы казалі пра тое, што калі адмены не адбудуцца ў 2006 годзе, то гэты рэжым усталюецца надоўга. Вось гэтыя такія прагнозы у пэўным сэнсе яны збыліся. І пасля вось гэтай сітуацыі адбылася такая дэпалітызацыя ў значнай ступені, дэматывацыя палітычнай часткі грамадства. Александр Млінкевіч, кандыдат у прэзідэнты ад аб'яднанай апазіцыі ў 2006 годзе, называе тыя падзеі узорам кансалідацыі дэмакратычнай супольнасці. Трэба аб'ядноўвацца. І каштоўнасць галоўная – гэта менавіта аб'яднанне, а не асобы. Хаця, калі яны прывабныя, гэта важна. А другое, што трэба казаць, што калі ты робіш кампанію, то вельмі важна паказваць людзям, чаму мы
што кепска і што мы зробім, каб было лепш. Выборы 2020 году маюць стаць 6-й прэзідэнцкай кампаніяй, у якой плануе браць удзел Александр Лукашенко. Краінай ён кіруе 26 год. Галіна Абакончык, Белсат. У Беларусі ёсць закон об утрыманні сельскагаспадарчай жывёлы, але выконваецца ён не паўсюль і даходзіць да сітуацыяў дзіўных для 21 стагоддзя. У Маладзешынскім раёне цэлы статак быдла бадзяецца без нагляду і ў выніку стварае цэлы статак праблемаў для вяскоўцаў. Алена Дубовік. Безгаспадарны статак быкоў, кароў уже другі год тэрарызуе вёску Цівідаўка ў Маладзешынскім раёне. Вышли вот на этом повороте и увидели вон там вдали, не так уж далеко, быков, как они идут к нам навстречу. Мы испугались и немножко отбежали туда, присели, чтобы они нас не заметили. Они начали бегать, драться, злостно рычать. Юля испугалась, заплакала, я начала ее успокаивать. Дети, а женщина, ну вот моя супруга, она утром идет на работу, вот встанет это стадо посреди дороги. Ну как, ей через поле обходить или как? Шли быки с коровой, они стали драться, быки между собой. Там вот, получается, получилась потасовка, мы как бы остановились, они дерутся. Паводле 5-го артыкулу закону об асабістых падсобных гаспадарках грамадзяне абавязаныя захоўваць зоагігіенічныя нормы і ветэрынарныя правілы ўтрымання жывёлы. Гаспадыня ў быкоў ёсць, але пагаварыць з ёй няпроста. Жанчына не адчыняе дзвярэй не толькі журналістам, але нават міліцыянтам, якія прыязджаюць па заявах пацярпелых ад жывёлінаў. Появляется, но очень редко. Их даже вот встретить, так даже их можешь и не встретить. А что это за семья? Чему они не отчиняют ни милиции, никому, не ведаете? Что яны робят? Хващат. Бадай найбольш ад бадзяжных быкоў пацярпела сям'я Чарняўскіх. Алею ўздоўж дарогі Настасія Юры недавно высадзілі другі раз. Але цэлых дрэваў тут засталося няшмат. Вытапталі быкі. За 2 гады вольнага выпасу статак сапсаваў не толькі дрэвы. Эти коровы и быки, они стали приходить во двор. Они заходят, с той стороны заходят поле, ломают там изгородь и заходят во двор, потому что во дворе лежало очень много сена у нас. У статку каля 10 короваў і быкоў. Падчас нашага прыезду яны адышліся ў поле. Господи, опять пришли. Ой, мамочки. Настасья кажа, што рэгулярна адганяе іх далей ад хаты, але быкі могуць рэагаваць агрэсіўна. Вот это переломали. Здесь тоже мы загораживали. Вот это, потом прыгают, они прыгают как кони. Старшыня Цюрлёўскага сельсавету, да якога належыць Цівідаўка, аб праблеме ведае, але адказаць на пытанне, чаму 2 гады статак быкоў гуляе па вёсцы, адмовіўся. У райвыканкаме Маладзешна паабяцалі, што разбяруцца з сітуацыяй цягам тыдня. Мінуў тыдзень, тэлефануем. Сёння вы мне ператэлефануеце? Нет, старайтесь не получаться. Аднак ніхто не ператэлефанаваў. Быкі ж да гэтага часу свабодна гуляюць па вёсцы, палохаючы мясцовых жыхароў. Алена Дубовік, Белсат. І да навінаў культуры. У Будапешце гучная тэатральная прэм'ера прайшла без гледачоў у залі. Бо так і трэба. Група актораў стварыла першы каранцінны тэатр, які вядзе трансляцыю спектакляў праз інтэрнэт. П'еса на дваіх пасля канца свету Дэніса Келі распавядае пра мужчыну і жанчыну, якія апынуліся ў падземным бункеры, ратуючыся ад радыеактыўнага дажджу. Гэтая п'еса пераканаўча паказвае, як у адзін момант мы можам трапіць у сітуацыю, якой не маглі ўявіць раней. І як можам прыстасавацца, наколькі мы гнуткія, і як можам захаваць наш цвярозы розум. Першы акт п'есы тэатр паказаў у панядзелак, за некалькі гадзінаў да таго, як вугорскі ўрад закрыў межы для замежнікаў пасля закрыцця ўсіх школаў. Таксама в Угоршчыне цяпер не працуюць усе забаўляльныя установы. Каранцінны тэатр дзейнічае на караблі, прышвартаваным да берагу Дунаю. У планах калектыву пастаноўка «Чумы» Альбера Камю. Белсат таксама далучыўся да кампаніі цвярозага розуму і аховы здароўя. Сёння онлайн прайшоў канцэрт знакамітага гарадзенскага барда Віктара Шалкевіча. Артыст і музыка заспяваў свае найлепшыя хіты віртуальна і для ўсіх ахвотных. Узамен за канцэрты ў горадні адмененыя з увагі на пандэмію каронавіруса. Падарунак ад Шалкевіча дасяжны проста на нашай старонцы belsat.eu ды на нашых акаунтах у сацыяльных сетках. Глядзіце, падпісвайцеся ды беражыце сябе. З вами быў Ярослаў Сцешык. Да сустрэчы.